Вітаю ўсіх! Сёння ў нас на разглядзе вельмі важная і цікавая тэма. Мы разбіраем 33 параграф з падручніка для 9 класа. Маналог, дыялог, яго афармленне на пісьме. Абяцаю, што мы пройдземся па ўсім, ад самых асноў да тонкіх моментаў з коскамі і працяжнікамі. Ну што, паехалі? Каб нічога не прапусціць, вось наш план на сёння. Спачатку асновы, што такое маналог і дыялог. Потым самыя практычныя знакі прыпынку. Далей зазірнем у глыбей, паглядзім на ўсё гэта вачыма навукоўца. Пасля патрэніруемся на канкрэтных тэкстах, збяром усе правілы ў адну зручную табліцу і напрыканцы трошкі пакрэатывім у творчай майстэрні. Так, пачнем з першага пункта. Каб ва ўсім разабрацца, трэба, як кажуць, закласць моцны падмурак. Давайте дакладна вызначым, што мы маем на ўвазе пад словамі маналог і дыялог. Гэта база, без якой далей аніяк. І так, маналог. Што ж гэта за звер? Назва, як часта бывае, прыйшла са старажытна-грэчаскай мовы. Монос – гэта адзін, а логас – мова, літаральна мова аднаго. І гэта ідэальна апісвае сутнасць. Маналог – гэта калі гаворыць адзін чалавек. І можа звяртацца да кагосьці, ці нават сам да сябе ў думках, але вось што галоўнае, адказу ніхто не чакае. Гэта, так бы мовіць, вуліца з аднабаковым рухам. А вось дыялог – гэта ўжо зусім іншая гісторыя. Назва таксама грэчаская – дыялогас, што значыць размова. У адрозненне ад маналога тут заўсёды ёсць узаемадзеянне, размова паміж двума ці нават больш людзьмі. І кожная асобная фраза ў такой гутарцы мае сваю спецыяльную назву – рэпліка. Запомніце гэтае слова, яно нам яшчэ не раз сёння спатрэбіцца. А цяпер крыху практыкі, каб гэта ўсё, так бы мовіць, адчуць на кончыках пальцаў. Паглядзіце на гэтыя две групы слоў. У групе А усе яны пачынаюцца на «мона», што значыць «адзін». Манаграфія – праца аднаго аўтара. Манокль – акуляр для аднаго вока. Манатонны – аднастайны. А ў групе Б прэфікс «полі» значыць «шмат». Полівітаміны – шмат вітамінаў. Паліглот – ведае шмат моў. Паліклініка – шмат розных дактароў. Вось яна, розніца паміж «адзін» і «шмат». Вельмі наглядна. Ну што, з асновамі разабраліся. А цяпер, мабуць, самае важнае. Як усё гэта правільна запісаць? Другі раздзел цалком прысвечаны пунктуацыі. Бо ведаць, што такое дыялог, гэта добра. А вось правільна паставіць усе працяжнікі і двукоссі – гэта ўжо майстэрства. Вось вам класічны прыклад з падручніка. Уявіце сабе, раніца, мама збірае дачку ў школу. Тыповая размова. На што тут трэба звярнуць увагу? Кожная новая фраза пачынаецца з новага радка, і перад кожнай фразай стаіць працяжнік. Гэта самы стандартны і зразумелы спосаб запісу дыялогу. І адсюль выцікае наша першае і, мабыць, самае галоўнае правіла. Яно простое як, вельмі простое. Новая рэпліка, значыць, пачынаем новы радок і ставім перад ёй працяжнік. Всё. Гэта дапамагае чытачу не заблутацца, хто і што сказаў. Добра, а што, калі трэба ўціснуць размову ў адзін радок, напрыклад, каб зэканоміць месца ў кнізе? І на гэты выпадак ёсць сваё правіла. Глядзіце, тут уся размова запісаная суцельна. І што мы бачым? Кожная рэпліка ўзятая ў двукоссе, а паміж імі стаіць усё той жа працяжнік. Так што запамінайце другія важныя правіла. Калі пішам дыялог у адзін радок, то кожную фразу бяром у двукоссе, а паміж імі ставім працяжнік. Трошкі больш марокі, чым першы спосаб, але таксама вельмі часта сустракаецца, асабліва ў мастацкіх творах. Так, з правіламі разабраліся. А цяпер давайце паглядзім на ўсё гэта з вышыні птушынага палёту, ці, дакладней, вачамі навукоўца-мовазнаўцы. Паспрабуем зразумець не толькі, як гэта працуе, але і чаму менавіта так. Паслухайце, як трапна сказаў мовазнаўца Аркадзій Міхневіч. Маналог – гэта не падзеленае слова, а дыялог – падзеленае ўзаемнае. Прыгожа, праўда? Сутнасць тая ж, што і ў падручніку, але гучыць амаль як верш. Абодва азначэнні кажуць пра адно. Маналог – гэта я, а дыялог – гэта мы. А вось вам загадка. Чаму Міхневіч у сваім артыкуле піша «дыялог» і «маналог», а не наадварот?
Аказваецца, усё вельмі глыбока. Паводле яго тэорыі, дыялог — гэта самая першая, самая натуральная форма стасункаў. Чалавек пастаянна знаходзіцца ў дыялогу з іншымі, з прыродай, самім сабой. А маналог, па сутнасці, гэта проста адна, але вельмі доўгая рэпліка ў гэтым вечным сусветным дыялогу. Цікавая думка? Хопіць тэоріі, давайце да справы. У наступным раздзеле мы будзем, так бы мовіць, трэніравацца на рэальных тэкстах з падручнікам, бо лепшы спосаб нешта зразумець — гэта паспрабаваць зрабіць самому. Так, глядзім на гэты ўрывак з практыкавання. Наша задача — даказаць, што гэта маналог. Ну, па-першае, відавочна, гаворыць адзін чалавек. Па-другое, ён не пытаецца, а сцвярджае і заклікае. А каго ён заклікае? Усіх нас, беларусаў. Словы «давайце» якраз і ствараюць гэтую сувязь з аўдыторыяй. А як бы мы назвалі гэты тэкст? Можна «гонар быць беларусам» ці «не забывай свае каранне». А гэта ўжо літаратура. Два маленькія, але такія жывыя дыялогі ад майстра слова Янкі Брыля. Што робіць іх асаблівымі? Канешне ж, словы аўтара, якія ў падручніку, не паказаны, але мы іх разумеем па кантэксце. Яны дадаюць эмоцый і маляўнічасці. А цяпер ваша чарга. Паспрабуйце ў думках перапісаць адзін з гэтых дыялогаў у радок. Узгадалі правіла, двукосся і працяжнік. Так, мы ўжо шмат чаго разгледзелі. І каб у галаве не было кашы, зараз мы ўсё прывядзем у парадак. Перад намі самая галоўная частка — наш даведнік, у якім сабраны ўсе магчымыя выпадкі афармлення дыялога. І так, давайте уважліва разбером гэтую табліцу. Яна як швайцарскі нож для працы з дыялогамі. Першы варыянт самы просты. Кожная рэпліка з новага радка і з працяжніка. Другі трошкі складней, калі ёсць словы аўтара. Тут дзейнічаюць усе тыя ж правілы, што і для простой мовы. Трэці варыянт, мы яго ўжо ведаем. Запіс у радок з двукоссямі і працяжнікам. І чацвёртае, самы, мабыць, падступны. Словы аўтара разрываюць дыялог. Звярніце ўвагу, пасля слоў аўтара мы ставім двукроп'е, а працяжнік паміж рэплікамі ўжо не патрэбны. Гэту табліцу можна проста захаваць сабе як шпаргалку. Ну а цяпер, калі мы ведаем усе правілы, час пабыць сапраўднымі тварцамі. У апошнім раздзеле мы паспрабуем не проста аналізаваць, а адчуць мову, пабыць крышачку на месцы пісьменніка. Проста паслухайце, якая прыгажосць. Гэты верш Валянціны Аколавай — гэта ж суцэльны дыялог. Нехта размаўляе з першым словам, пытаецца, адкуль яно. І гэта не проста размова, гэта геніяльны мастацкі ход, каб паказаць, адкуль бяруцца карані роднай мовы, з поля, з роднай хаты, з матчынай калыханкі. А пунктуацыя тут самая класічная, з працяжнікамі. А зараз заданне для сапраўдных знаўцоў. Класіка беларускай літаратуры. «Людзі на балоце» Івана Мележа. Але нехта сцёр усе знакі прыпынку ў гэтым кароткім дыялогу Ганны і Васіля. Ваша задача — вернуць іх на месцы. Падумайце, дзе павінны стаяць працяжнікі. Это вельмі эмацыйны момент. Ну што, атрымалася? Вось як гэта павінна выглядаць. Глядзіце, усяго 3 кароткія рэплікі, 3 працяжнікі. Але колькі за гэтым стаіць? Ісці трэба — гэта абавязак і трывога Ганны. Ще трохі — гэта адчайная просьба Васіля. Не, мачыха хутка ўстане — гэта суровая рэальнасць. Вось так Мелеш з дапамогай некалькіх слоў і правільнай пунктуацыі стварае цэлую драму. І скончым мы наш сённяшні разбор тым самым пытаннем, якое гучала ў вершы. Дык дзе ж яно нараджаецца, наш роднае слова? У жытнім коласе, у матчынай песні, у размовах нашых блізкіх? Напэўна, на гэтае пытанне кожны павінен адказаць сабе сам. Гэта тое, над чым варта падумаць. Дзякую, што былі з намі.